Навесці глянец і падрыхтаваць абласны цэнтр да галоўнай падзеі святкавання 750-годдзя Магілёва. 17 чэрвеня плануецца правесці гарадскі суботнік па добраўпарадкаванні. Адпаведнае распараджэнне падпісана магілёўскім гарвыканкамам. Ініцыятарам суботніка выступілі менавіта гарадскія ўлады, каб дапамагчы камунальным службам прывесці ў парадак месцы масавага адпачынку. Плануецца, што ўдзел у суботніку прымуць прадстаўнікі працоўных калектываў, навучальных устаноў і грамадскіх аб'яднанняў. У гарвыканкаме таксама запрашаюць далучыцца да агульнай справы ўсіх неабыякавых. Па словах арганізатараў, асноўнымі аб'ектамі на суботніку абрана паркавая зона падніколля, пойма ракі Днепр і магістральныя вуліцы горада. Сбор и перелечение грошовых сродков не плануется.